нікога особа няма, я пачаў раней часу, патому просто пакажу вам крыху прыкольнага, хто патрапіць на гэту частку майго стрыма, убачыць офігенна цікавыя рэчы. Опа, глядзіце. Помнік, а над ім сёння месяц, поўны месяц. Глядзіцца офігенна, правда? А вось вежа, так, слабенька бачна, тэлевізійная сёння. Ну, уже крыху прохладна. Вот так называется. Будем чекать, покуль кто-нибудь долучится до моего стрима. Ну, еще 3 хвилины. Так, крыху покажу, что тут где. Свет пропадал, до речі, чомусь. Я думал, что придется брать запасное светло, чтобы мне было бачно. Тут кое-кто з моих Прывітанне, першы глядач. Нават похвалюся крыху. О, глядзіце, што сёння будзе суправаджаць мой стрым. Магчыма, нават частка яго будзе в такім выглядзе. І вось тут, як я некалі на мінулым стрыме казаў, дзеці катаюцца, няма сёння скейтераў чамусьці. А звычайна іх тут багата. Ну, мабыць, таму што будні дзень. Тым, хто будзе глядзець у запісе, пакажу, што я думаў гэты стрым рабіць вось такім святлом. Мне такую штуку падагнаў, ну, пакарыстацца, конечно, адзін з армян, які абітае ў тым жа хостэле, што і я. Але не прыйшлось. Напішыце, хто з вас першы і адкуль. Мне б вельмі цікава было гэта ведаць. Так, зараз будем глядзець на мою фізіяномію. О, паглядзім, як чалавек на скейце пралецеў. Так, спадарства. Так, спадарства. Калі хтосьці глядзіць гэты стрым з тых, хто разумее, што я гавару, аж 6 чалавек, раскіньце спасылкі. Вітаю, як там надвор'е? Ну, як надвор'е? Сёння было плюс 29, але днём будзе нашмат менш. Ой, ноччу будзе нашмат менш. Зараз будзе плюс 19, а самое холодно плюс 14. Але пры гэтым суха без ападкаў. Тут перепады, да рэчы, в Армении тэмпературы моцныя. 10 градусаў паміж днём і ноччу — это абсолютно нормальная з'ява. Глядзіце, ажно месяц і помнік. Спадарства, цяпер я пакажу себе. Я ж націсну. О, глядзіце, в якім я файным выглядзе. Гэта мой сябар выпускае такія, который ў Польшы, Андрей Мелешка з кампаніяй. Ну і калі я яшчэ быў у Батуме, мне падагналі. Итак, хто завітаў на мой канал, на мой стрым, у прынцыпе, павінны разумець, што жыве Беларусь, слава Украіне і Сакартвела гаўмарджос, а Пуцін хуйло. Буду удзячны, калі паставіце падабаечкі і хаця б прывітаецесь все, а то што адзін чалавек глядзіць 9. Было б вельмі некепска для прасоўвання стрыма. І на канал, калі раптам хто не падпісаны, падпісвайцеся. О, дзякуй за першую падабайку. Правда, зноў жа падпісвайцеся, калі вы не ў Беларусі, таму што уже нават вот с этим нашим сцягам гэта уже можна прызнаць за экстрэмізм. А сёння гэты сцяг будзе праз весь стрым, ну таму што я ў такой вопратцы на стриме. Может так?
Не люблю. И раскидайте посылку, коли ласка, всем, кому можете, своим знакомым, в соцсетках. Это будет вельми корыстно для стрима. Ну, а теперь до самой основной частки. Ну, сегодня у меня в некотором роде, я нават не ведаю, юбилей, як его назвать. Сегодня ровно 5 месяцев, як я в Ереване. И ровно 5 месяцев, як меня не пропустили назад у Сакартвела при спробе візарана. Ну і які ж у меня выники з того, що я, до речі, я головод отвожу і бывае, магчыма, гук так сабе. Мабыць, вось так лепш буду. Будзе лепш. Нават зараз па-іншаму зробім. О! Хай! Зараз побачым, хто тут. А не, так не выйдзе. Опа, опа, опа. Хацеў, каб гук дакладна лепшы быў, але не выйшла. Так, зараз паглядзім, хтось там. Прям так, так, значить будем так. Нічого страшного, потерплю, потрымаю. Ох, 16 человек, я промуражен, господарство. Ба. Ну и так, для тых, хто толькі падышоў, паўтарусь, што я уже 5 месяцаў в Ереване пасля неўдалага стрыма. Здравствуйте, товарищ, как дела ваши? Байсюсик. Яй-яй-яй. Да, я так сейчас на комменты потрачу весь стрим. Давайте зробим так. Я расскажу основную частку, что хотел, а потом вернусь и прочитаю комментары. Тым больше они прям такие прикольные месцамі сейчас є. Господарство недарэмна просіў, дзякуй. Еще падабаечкі поставиться, калі ласка. Итак, что ж, для моего канала гэтыя 5 месяцев далі. Ну, я зрабіў 25 відео, 26 стрымаў, нават 27, но один схаваў, перарабіў відэа, таму што вельмі шмат вады в том стриме было. Зрабіў 35 публікацый, з іх 10 каля 10 апытанак было. На адным са стриме я прям фантастычную лічбу убачыў таго, колькі могуць глядзець адначасова мой стрым. Гэта было 17,5 тысяч чалавек, хаця не, тут я хлушу. 17,5 тысяч гэта праглядаў на дадзены момант. У момант, калі сам стрым быў, было 16 800. Гэта са стрым з Вардавара. Паглядзіце альбо ў плейлісце армянскі перыяд, альбо просто пагартайце раздел «Живые трансляции». Я тады ледь не утопіў свой планшет. Я его закрыў быў пластиковой штукой зверху, тому что Вардавар это штука, в якую все всех поливаюць. І хадзіў праз Bluetooth гарнітуру, нарабіў стрым, але Bluetooth гарнітура моя такі памерла. Часткова, правда, я яе спрабаваў з дапамогай цукра ратаваць. Часткова атрымалася, часткова не. О, всего 3 человека теперь. Ну, что так тоже так само бывает. Bluetooth гарнитура теперь стала працаваць таким способом, что я могу слухать и глядеть, что транслюе планшет, а вось меня никто не чуе. Ну, такая колькасць праглядаў, як на том стриме была, в принципе, вартая таго, каб вось так зламалась гарнитура Bluetooth. До рэчы, я яе купіў, здаецца, за тыдзень ці два до свайго візарана. Гэта апошняя пакупка якой-то рэчы, ну, не лічачы прадуктаў, у Батуме моя. А перад ёй купіў таксама за недоўга повербанк. 2 апошнія пакупкі, якія, да рэчы, маюць яшчэ гарантыйны тэрмін 2 гады. Одна 2 гады, 1 год. Ну, гаранту я дакладна не змагу попросіць выканаць. Што ж зробіш? Да рэчы, якая прыгажосць. Ну што, я крышачку вам помнік покажу і будем трындзець далей. І тут детки ездзяць на самокатах, вон.
М, У мяне, дарэчы, за час майго знаходжання в Ереване і маёй працы па стрымах, па жывых трансляцыях, па відэо, плюс 75-76, калі як калываецца падпісчыкаў. Гэта таксама вельмі не кепскі вынік. Праўда, хацелось бы крыху больш, каб як-небудзь дашло до 1000 подписчиков. Ну, пакуль гэта не атрымалася. А так бы я мог багата чого рабіць больш. Што яшчэ? Памёр мой адзін з фотоапаратаў. Пакуль я тут неудала яго ўраніл. І такая класная штука, як Panasonic LX15, перестала працаваць нормально аб'ектывам. Так, ну вернем меня, раз все равно таки 2 человека засталося. Хтосьці зможа паглядзець у перамотцы, потым у паўторы, калі будзе цікава мой стрым. Плюс недавно накрылась одна з маіх флешек. І гэта таксама кепска, таму што гэта сказваецца на маёй магчымасці. О, прывітанне. Украіна, прывітанне. Таму што гэта сказваецца на тым, што я магу рабіць на YouTube. Мантаваць стала вельмі шмат складаней. Для тых, хто глядзіць мои чытанкі, дакладней слухае, цяпер уже жыцця раззброенае чалавекам, магу парадаваць, што я такі знайшоў адсутнічаючую старонку в электроннай версіі. Дзякуючы таму, што я там-сям напісаў, прасіў мне дапамагчы, знайшліся людзі, небыякавыя беларусы, якія мне падкінулі патрэбную старонку. Прытым в электроннай версіі. Мне нават не прыйшлося перанабіраць, як-то выпендрывацца. Самае прыемнае, ведаеце што? А беларус-то гэта быў. Знутры Беларусі. Ось так вось. Прасіў не называць той, хто з ім скантактаваўся, і той Беларусь себе, пагэтаму оставлю іх імёны в таямніцы. Але я спадарства ведаю, хто вы, ведаю, адкуль людзі ўбачылі, што ў мяне эта праблема, і ведаю, што спрацавала. Аграменны дзякуй. Так што вот мой канал вось гэтак жыве і развіваецца. Легальна знаходжанне мне засталось месяц у Ереване, і прыйдзецца думаць, што з гэтым рабіць. І гэта скажецца на некаторы час, як мінімум, таксама на працы канала. Так, ну што, отвлекусь крыху, пачытаю каменты, всем адкажу і працягнем. Каменцікі. Так, вітаю, як надвор'е адказаў. Ох! Арменія! Вельмі прыемна, калі мяне і армяне глядзяць. Здравствуйте, Зума. Ну, Зума, цікава, хто гэта. Справы таксама. Пра справы я раскажу в стрыме больш-менш падрабязна зараз, не толькі пра ютубаўскія справы. Байлюсік, ох, Михаил Т. Гэта чамусьці я думаю, што гэта з Казахстана. Трэба навучыцца, як вам адказваць. Класны набор каментаў, рука. Вот такі знак, сцяг Украіны і, на жаль, маленькі экран, не бачу, што-то сіняе. Езус, ох, маленькая. Ну, хай буде просто Езус. Клас, дзякуй вам за такі камент. І сцяг Беларусі, бел-чырвоны-белы, гэты ж спадар таксама. Барейка, вітаю. Но пакуль я чытаў каменты, все отвалились. Ладно, вяртайце спадарства. Зараз будем працягваць. Ну, вось про YouTube, про то, что як у меня стало с YouTube, я отказал. Скажу только, что 16-я частка «Жыцця раззброенага чалавека» з'явіцца ў бліжэйшы час. Я уже сёння с подогнанной мне версии смог начитать полову 16-й частки. Это 10 хвилин. Ну, хотя там что-то порезать. Мабуть, не полову, а третину все ж будет.
Ну а наконт астатняе, як мои справы. Я доўга прабіваў гэты варыянт, трымаў яго як апошні, але тым не менш прыйшлось скарыстацца. І зараз я спрабую адміністратарам у хостэле працаваць. Не скажаш, што аграменныя грошы, але потому як многія працуюць в Ереване, і не самыя кепскія. 10 000 драм гэта 25 баксаў за одно дзяжурство. Але трэба тут паправіць і сказаць некаторыя рэчы. 25 баксаў гэта 2,5 дні жыцця ў хостэле в агульным пакоі. Так што гэта няхці грошы для гэтага горада. Але і не так, щоб зусім кепскія. Предполагалось, што будзе пражыванне бясплатнае, раз я працую, але тут апошняя размова з начальнікам прывяла да таго, што яму дорага, каб 3 чалавек, а іх заўсёды працавала 2, у 2, а зараз будем спрабаваць у 3, так вось яму дорага даваць жыць у хостэле 3 чалавекам. Ну, вот такое стаўленне да работнікаў. Хаця в астатнім здаецца, як все добра і цивилизовано. И я скажу, что мои помылки я уже у понедельник первый раз отпрацаваў, другой раз буду у неделю працаваць. Вырашили, что тут я уже буду заступать с недели как сталый работник. Ну, скажем так, то, что я не знайшоў чек, пропустили. І нават я не думаў, што як стажыравацца, калі буду мне штосьці заплацяць, але заплатілі тыя самыя 10 000 драм. Ну, гэта наконт таго, як мои справы уже не ў плане Ютуба тут. Разглядаю варыянты, што мне рабіць, калі падойдзе час візарана. Тут па паўгоды толькі можна быць у Арменіі, в адрозненне ад той жа Сакартвела. Але тут є і інший момент. Ти можеш тут знаходитися без виїзду, тобі просто буде штраф 120 баксів прикладно при виїзді, які тобі дадуть. А так ніхто тебе чапати не буде. Ну, є свої плюси. І тут варіант виїхати кудись паспрабаваць, альбо просто застацца і закласці гэты штраф в тыя расходы, якія ў мяне далей будуць. Ну што, пабылі людзі і крышачку адвалілись. Будні дзень, я разумею. Спадзяюсь, вернецесь, даглядзіце у паўторы потым. Ну, каму цікава. Ну, в прынцыпе, по вялікаму рахунку я ўсё і расказаў, што хацеў. Думаю зрабіць як-небудзь бліжэйшыя тыдзень-два, як смагу падрыхтавацца, зрабіць відэо, тут уже не стрым. Хаця, магчыма, і стрым, паглядзім, як будуць магчымасці ў мяне з назваю «Інструкцыя па Арменіі». Ведаеце, зрабіць інструкцыю, расказаць, што, як тут лепш і правільна рабіць адразу, гэта вельмі карысная інфа, якой для беларусаў у прынцыпе няма. Дзякуй за яшчэ адзін камент. Лоу, Віктор Кулішоў. А падабаечку. Ну, уже ж камент напісалі, махні і падабайку. Гэта вельмі і прыемна, і карысна. Так вось, наконт візарана складанае пытанне, таму што у Турцыю, оказывается, можна толькі летаком, і гэта дорага. Надо прабіваць, трэба... О, дзякуй за падабайку. Трэба прабіваць, наколькі рэалістычна тая сума, якую мне сказалі, трэба выкласці адсюль, калі слётаць у Стамбул. Є яшчэ варыянт в Іран, но Іран мае два аграменных мінуса. Па-першае, першы мінус гэта є агроменны шанец, што могуць схапіць і паспрабаваць аддаць у Беларусь. Па-другое, а віза туды трэба. Я не ведаю, ці віза па прылёце, ці як, але яна трэба беларусам у Іран. Яна не трэба будзе, здаецца, толькі праз месяц. Па гэтаму Іран адпадае. Турцыя пад пытаннем.
В Сакартвела можна было паспрабаваць, але зараз пашла такая мода, нават калі не выпускаюць, канфіскуюць на момант, пакуль там знаходзішся тэхніку, і па ёй лазяць тэлефоны, планшеты, што абсалютна не радасна. І калі нейкі штраф табе выпішуць, а яны стараюцца цяпер выпісаць, то будуць старацца з цябе якім-то чынам спагнаць, пакуль ты ізаляваны, пакуль цябе не дэпартуюць назад, адкуль ты з'явіўся. Ох ты! Нечаканка, неспадзяванка. У Ереване камары з'явілись. Вай, цэлае лета не было. Ну, все, значыць, сезон камароў пачынаецца ў Ереване. Будзе жыць весялей. Ну і вось такія штукі. Спрабую падавацца на візы. Пакуль не буду казаць, праз якія ініцыятывы запоўню анкеты. Хаця в іншых стрымах я пра гэта казаў. Связаўся сёння з Хельсінскім камітэтам, офісам ереванскім. Таксама некаторыя пытанні паспрабую праз іх вырашыць тут. Ну і вось такія штукі. Прыкіньце, я за 21 хвіліну справіўся са ўсім, што хацеў в этом стриме расказаць. Прям фантастычна хутка. Ну што, гаспадарства, калі ёсць якія пытанні ў каго, задавайце, паспрабую паадказваць. Калі не будзе пытанняў, ну тады буду сканчваць стрым. Пачакаю до 25 хвілін. І пакажу вам крышачку, як тут прыемна зноў. Класна. Шкада, што я не ўзяў фотоапарат. Хаця мой Panasonic другі, который G6, ён таксама, на жаль, накрываецца. Опа! Поехаў спадар на самокаце. О, і сабак тут выгульваюць, і вокругі нарезаюць самокатчыкі. Чалавек явно заплаціў просто, щоб покатацца. І месяц з помнікам. Такое ўражанне, што хаскі, ці я памыляюсь. Што, гледачы вырашылі, што раз все расказаў, чаго цягнуць далей, так? Жадаю поспехаў у Арменіі, Михаил Каралевич. Дзякуй, гаспадар. Дарэчы, тут в мой хостел будзе засяляцца чалавек, явно беларус. Прозвішча беларускае, імя написано по-беларускі, Мікалай, 10 числа. Будзе цікава паспрабаваць, пакантактаваць і даведацца, адкуль ён з-за межаў Беларусі сюды заехаў, альбо прам з Беларусі. Дарэчы, яшчэ адну цікавостку раскажу. Сёння хадзіў, шукаў сабе некаторыя рэчы, каб набыць. І прадавачка, калі я сказаў, што я з Беларусі на вернісажы, ну, прям падкалоць захацела, як там ваш бацька пажывае. Падкалваць, дарэчы, это прям фішка гумара армянская. Подкалывают тут жорстко, калі думаешь, что ты уже больш-менш свой. Настолько жорстко, что человек сбоку может подумать, что это наезжают. И я-то уже разумею, что это так, але таксама по шчырасці непрыемна. Такі гумар мне як-то не вельмі радасны. Так вось, рассказала после моей тирады про Лукашенко и про то, что мой батька помер у 91-м, рассказала продавачка, женщина, что к ёй подходили так само белорусы сёння, вай. И так само матюкались на Лукашенко и казали, что чего яны чакаюць, як манны небеснай, гэта калі ён нарэшце памрэ. Так что, калі раптам хто з лукашыстаў мой канал вырашыць паглядзець это відэо, то я таксама да флешмоба надо долучусь. Александр Григорьевич, вам помирать уже надо. Давно пора. Мы все чекаем. У меня тут, армяне сказали, привезут бочку литров 20 вина.
І картвели так само чекають, до речі. Не тільки білоруси, армяне чекають, прикиньте, многі. Чекають многі картвели. Картвели сказали, що вони на вино розмінюватися не будуть, привезуть мені літрів 10 чачі. Коли здариться такое, що помре Лукашенко. Так що, Олександр Григорьевич, помирать надо. Пора. Давайте. Все, господарство. Хоч 5 чоловік глядіть, 25 хвилин стрима вже йде. Питання немає. Дякую всім, хто долучився був до стрима. Коли раптом будете глядіти в записі, буду удячний, коли так само напишите коменти, поставите подобайки і розшарите гэты стрим. Все, господарство. До побачення. Живе Беларусь, слава Україні, Сакартвела гау марджос і Путін хуйло.